Кніга Псальмаў, Псальм 33. Весяліцеся, справядлівыя, у Госпадзе, справядлівым належыцца пахвала. Вызнавайце Господа на гуслях. Грайце яму на псалтыры дзесяціструннай. Спявайце яму новую песнь, стройна яму грайце з ускліканнямі. Бо праўдзівае слово Божае, і ўсе справы яго верныя. Ён любіць справядлівасць і закон, зямля поўная міласэрнасці Господа. Словам Господавым створаны нябёсы, і дыханнем вуснаў яго кожная сіла іх. Быццам у мяшок збірае ён воды марскія, у скарбніцы складае бяздонні. Хай уся зямля баіцца Бога, перад абліччам яго хай трымцяць усе жыхары свету, бо ён сказаў, і сталася, ён загадаў, і стварылася. Господ разбурае намеры паганаў, пустымі робіць задумы людзей. Намер Господа трывае павечна, задумы яго сэрца з роду ў род. Шчасны той народ, для якога Господ гэта Бог, і той народ, які ён выбраў сябе ў спадчыну. Господ глядзіць з неба, бачыць усіх сыноў чалавечых. Зірнуў ён з месца свайго пражывання на ўсіх тых, што насяляюць зямлю. Ён, які ўтварыў кожнаму паасобку сэрца іх, які разумее усе справы іх. Не бывае вызвалены цар вялікай сілай і не вызваліцца волат, дзякуючы вялікай сіле сваёй. Не найдзены конь для выратавання, і вялізнай сілай сваёй не ўратуе. Вось вочы Господа над тымі, што яго баяцца, і да тых, якія спадзяюцца на яго ласку, каб вырваў ён у смерці душы іх і каб карміў іх у час голаду. Душа наша утрымлівае ў сабе Господа, бо ён наш памочнік і абаронца, бо ў ім узрадуецца наша сэрца, і ў імю яго мы знайшлі надзею. Дык няхай жыве міласэрнасць твая, Госпадзе, да нас, як і мы ускладаем надзею на цябе.